Яшчэ адзін тыдзень прайшоў. Яшчэ адзін тыдзень шмат беларусаў правялі ў эміграцыі. Камусьці гэта эміграцыя падабаецца, а камусьці як сэрп па аднаму месцу. Рад вас бачыць сёння, сябры, на эфіры. Света, что ты несешь? И сегодня у студии, ну, коли можно так назвать, нашу импровизованную АБС-ку, разом с вами Сергей Петрухин и Ксюша Пляшкова. Здорово, Ксюша. Вітання. Ну, як у тебя Пачнем з не вельмі добрых навін. як тыдзень у тебе, что с твоим крыжом? Ну, у мяне сёння вельмі непрыемная дата. Вот таму маёй маці не стала. Вось такой лёс эмігрантаў можна пахаваць, не развітаўшыся нікага роднага. Вось. Ну, мы пачнем з Можна сумных навін, сябры, з сумных навін, сябры. Тут, помимо того, что сказала Ксюша, на мінулым тыдні сышлі ад нас два выбітных беларуса. Так, вельмі важнымі, мне падаецца, для беларускай гісторыі, увогуле для беларускай культуры гэтыя людзі. Светлана Курс і Юрий Хрущевацкий. Я ад Хрущевацкого менавіта і пачала, і цікавіць, што адбываецца. Гэта было яшчэ, можа, гэта па НТВ нават было. Я гэта па тэлебачанні, мне падаецца, нават глядзела яго фільм «Звычайны прэзідэнт». Таму мне падаецца, для кожнага сумленнага беларуса гэта вельмі істотныя людзі, і вельмі сумна, што такіх цудовых людзей становіцца менш. Да, Юрий Хвашчавацкі насамрэч выбітны дакументаліст, ягоныя фільмы знакаміты і любімыя людзьмі, то есть яны вельмі маюць вялікую каштоўнасць. Нагадаю, што ён быў чальцом каардынацыйнай рады першага склікання і не з'ехаў з Беларусі. Ось я знаём з ім асабіста, быў у яго у хаце, ён жыў насупраць вакзала ў гэтых, не ведаю там, як яны называюцца, сталінкі, і мы неяк там, Кабанов мяне да яго прывёз. Вось. І памятаеце яго фільм «Лабатамія», да, пра вайну ў Грузіі. Ну, ён снял 78 год яму было. Вось. На вуліцы Альшэўскага произошла церемония развітання з ім. Ну і Святлана Курс, выбітная пісьменніца беларуская, так, да, ее книга «По что идешь, Воўша» пераведзена на некалькі языкоў, на нямецкі, так дакладна. Ось, всяго 54 гадкі ёй было. Вось, ну, вечная ім памяць. Так, ну і што, сябры, з такого вось сума, да, пачынаем. Ну, трэба пра гэта казаць, потому што такіх людзей трэба помніць, таму што яны аставілі вельмі глыбокі след у нашай культуры, сапраўдны след. Вось гэта не славянскі базар. Гэта то, што будуць бачыць нашы продкі, то, што ўвогуле было зроблена для беларускай нацыі. Усім прывіт, сябры, усім прывіт. Ну, надалей, ідзем надалей. Надалей у нас хорошая навіна. На волю пасля 3,5 год зняволення выйшаў Артём Лябедзька. Для яго сям'і гэта, безумоўна, добрая навіна. Вось, ну, а для нас гэта вельмі добрая магчымасць праверыць, як працуе беларуская сістэма дапамогі вызваленым палітвязням. Ці існуюць... Пішуць, што ў мяне рэха, я зараз паспрабую наушнікі надзець. Секунду. Ці існуюць адзіныя правіла для ўсіх былых палізвяволеных, ці улічваецца матэрыяльнае становішча чалавека і яго сям'і,
Якую дапамогу атрымоўваюць людзі з вядомымі прозвішчамі, а чаму іншым адмаўляюць нават у медыцынскай падтрымцы. Нагадаю, што Артёма Лебедзька бацьку называюць палітыкам, хаця да гэтага ёсць пытанні, палітыкаў абіраюць людзі, палітыкі перад людзьмі справаздачацца. Ну, у сучасных рэаліях ёсць такія палітыкі, якіх абіраюць донары, якія перад донарамі справаздачацца. Ну что, поживем подольше, увидим побольше. Я желаю Артему як мага хутчэй аклімацца, прыйсці ў сябе. Ну і ўсяго самага найлепшага. Паважаныя сябры, что-то я не то удалил, что-то я не то удалил. Удалил не Лебедьку, аж нешта іншае. І сейчас буду гэта мусіць уставіць. Ага, все знаю что. Сябры, напишите, калі ласка, як нас чутно, ці ўсё добра. Что мне але мне трэба навушнікі разряджаны, трэба хвілін 5. Ну, заражай. Про гэта не абавязкова распавядаць людзям, ты іх заражай, і как будет па магчымасці атрымоўвацца, мы Так. будзем ставіць. Сябры, вось таксама выбітная, я лічу, была навіна, смелая і вельмі астроўная праца нашых незалежных медыа, которые раней пісалі пра Сергея Ціхановскага. Ну, а зараз вы бачыце, да, палітвязні ў турме, а офіс збірае бутэлькі на пераапрацоўку. Такім чынам незалежныя СМІ расстаўляюць прыярытэты. Цікава, хто там адказвае за зданую тару. Там новаспечаны міністр экалогіі ці дарацца па дэмакратычных рэформаў. Вось такая вось, сябры, наша барацьба. На жаль, калі пісаць няма пра што. Пішуць пра любімую бутэльку Святланы Ціхановскай. Ксюша, твоя любимая тэма, ну, я думаю, што яна ўсім падабаецца. У Расіі пылаюць склады Валберэс. Украінцы вельмі ўдала і трапна іх паляць. Апошні не падпалілі, папалі ў нейкую там паркінг, но гэта значыць, што хутка туды прыляціць. Так, але сёння па НПЗ у Тюмені попали. Это 2000 километров от Украины. Тоже так само недобра навіна. Про Вайлдберрис я бы не сказала, что гэта нешто зменіць ход вайны, але гэта прыемна, што на 5-й год вайны расіяне нарэшце пачуюць, што такое весці вайну на сваёй тэрыторыі, таму што яны толькі зараз адчулі: ой, у нас тавар спаліўся, у нас там то-сё. То, што людзей палілі 5 год, гэта вы не ведалі, не глядзелі на гэта. Зараз яны пачалі казаць пра тое, як ім дрэнна, як трэба мір і ўсё такое. Таму гэта вельмі прыемна для сярэдняга расіяніна, каб яны нешта чулі. Нарэшце. Але я сумнеюся, гэта непрыбівальныя нейкія людзі. Пишуть, Ксюша, что от тебе ідзе рэха. Рэха у Ксении. Так, спадзяюся, Зараз ўжо няма, это было 4 назад. Так яго сына вывезлі з Беларусі. Не, я не ведаю, ці вывезлі яго сына, ён на гэтым тыдні, як кажуць на нашым сленге, да, адкінуўся, да, выйшаў з турмы, з зоны, адбыўшы цалкам свой тэрмін. Сильное эхо у тебя, Ксюша, сильное эхо. Не ведаю, мы проверяли, и все было как бы гуд, тяжко слухать. Сябры, обяцаю зараз. Рэха. Пишите, Ксюша, что рэха. Может быть, отключи там телефон, может, у тебя нешта подключено іншае. Бо я тебе чую нормуль. Ну, люди вось прям сейчас пишут, что рэха. Я бачу.
Ну, паспрабую що, сябры, настроимся, может, там Ксюша поправить. Так, ну, наступная навіна, сябры, она такая, как бы вам сказать, позвонил мне человек, который мае там родных у Беларусі, вось, і распавёў, што ў Познань прыязджаў советнік Светланы Тихановскай по правовым вопросам, значит, юрист-международник, я не знаю, что такое, стыду не успел доведаться, что такое ПХ или кандидат, фотошоп, что ли там, или что. Леонид Морозов. И на гэтай сустрэчы ему задали пытанне про Скиндерева. Про Скиндерева. Как так, типа, получается, прокомментируйте, что вось он пачаў, значыць, задаваць пытанні офісу, стварыў сайт Беларусь транспарэнт, і тут у яго такія пачаліся праблемы. Ну, а Леонид Морозов, ну, зусім як Лукашенко, як лукашыст, не знайшоў нічога больш астравумнага, каб ну, і адвеціў, што ён увогуле не ведае, хто такі Скіндараў, і не чуў нічога пра гэты трабл з сынам начальніка лідскага ЖКХ Дзянісам Кучынскім. Ну, я, значит, набрал Диму, набрал Скіндерева, спросил, как у яго справы, потому что я заўжды кантралюю, как бы цікаўлюся, і вось што ён мне і вам пракаментуе, што з ім здзяйсняецца. Нагадаю, што Зміцер мае значит, статус уходца. Зміцер ужо некалькі гадоў у статусе уходцы жыве, і пасля таго, як у рэстарацыі вільнюскай ён, ну, скажем так, ну, грубавата паразмаўляў з Дарацай Ціханаўскай, Денисом Кучинским, который, который, ну, наверно, хороший чалавек, но шмат каму не падабаецца. І ў яго з'явіліся праблемы, яго прызналі, ці я дакладна зараз скажу, нацыянальнай небяспекай Літвы, і ён там рабіў недавно, давайте, прэс-канферэнцыю. Вось, давайте яго з Новікавым папозже паразмаўляем, ад Новікава навін пакуль што няма. Итак, Зміцер Скіндзераў, 59 секунд. Так, сори, почему-то Дима не идет у меня. Сейчас, друзья, секундочку. Он... Дима, Дима, Дима. Дима, Дима, Дима. Ну, почему так? Вот, сейчас должен пойти. Сергей, приветствую. Решение по мне еще Департамент миграции не принял. Ну, по слухам, хотят принять на этой неделе. Так что ждем. Ну и потом уже согласно законам оспаривать это дело в суде, если решение будет принято отрицательное. А также планирую на следующей неделе провести пресс-конференцию, примерно в среду. Я сообщу тебе заранее, если будет желание, подъезжай. По поводу статьи ЛРТ. И как выяснилось, мальчик, который на первой пресс-конференции на меня нападал, оказывается, за хвалебные одры в пользу Тихановской Светланы, он написал около 4 статей про нее, восхваляя ее, он получал финансирование с неких фондов. Вот такое литовское национальное медиа ЛРТ. Так что будем судиться и с ним.
Так, ага. Ксюша, убавь у себя, Так, силу. у мяне гуко в наушниках. Здаецца, гэта ніяк. Так, ну Калі что? быў гук, можа, у мяне я знайду. Так, ну поговори, Ксюша. Пишут не чутно. Так, все, звук, все, пошел там. Я подтупливаю иногда. О, квадрат звук Разные зник. звук зникнул. Я Не-не-не, когда нормально, нормально, нормально. У меня звук от тебя иде. Так, ну что, сябры, дайте там Ксюше обраточку. Вот у нас сейчас будет тема Мельниковой, Анжелики. Все добро, все добро. Ну, давай, Ксюш, твоя любимая тема. Мельникова, я так разумею, была твоя подружка, не? Сябровушка. не, ніколі. Я не Не? ведала пра яе да яе знакамітай песні. Ну, я ведала, што яна спікер координаційної ради, гэта ўсё. А потым я прыйшла за ней толькі глядзець, калі яна выдала гэты крынж з песні, якую яна пела падчас канферэнцыі. Вось. Не, ну она Я веселая, она. калі Мне она яна тоже знікла, сподобалась. А як яна заспевала, и я и ранее как бы так подозревал, что она такая веселая девчина. Ну что, ты рада, что яна ввогуле живая, здоровая? А то все ж переживали. Все ж переживали, что... усе так перажывалі, такая недзе ў канаве ляжыць, нешта з ёй здарылася, выкралі ў Польшчы. Калі я ўбачыла гэту навіну, увогуле ў мяне не было ніякага здзіўлення, таму што калі я паглядзела, калі яна знікла і калі паглядзела эфір Еўрарадыё, усім раю паглядзець там можа 20 хвілін на Еўрарадыё ў 20-м годзе канцы жніўня. Мне падаецца, гэта было 20 нейкае число, і тады яе заносілі як актывістку месседжа у эфір Еўрарадыё. І яна распавядала, і там вельмі цікава глядзець на яе, на то, якую яна лексіку ўжывае. Яна там кажа пра машина милиции, в народе называемая Бобиком. Или я знаю, что среди офицеров есть тоже хорошие люди. Она как раз повторяла. И вот такая риторика. Если там были оговорки а-ля наши следователи, наша милиция. То есть там вось было шмат оговорок, калі б гэта была одна, я б ніякага уваги не звярнула на гэта. Але ж там усе 20 хвілін, кожны можа 3-5 хвілін, яна нешта такое кажа, і ў мяне нават каму цікава ў Твітары ёсць трэд на гэтую тэму з усімі гэтымі кавалкамі вельмі цікавы. І нават у маім канале ёсць гэтыя ўсе кавалкі, дзе калі яго паглядзела, я зразумела адразу і паглядзела яе ў біяграфію, што гэта была не проста нейкая завербаваная дзяўчына, гэта супрацоўнік КДБ, штатны, мне падаецца. Я таксама думаю, што ў Кока-колу яна была менавіта внедрена, потому что яна за 2 гады стала нейкай начальніцай камунікацыі. Гэта такая посада, на якую ставяць нейкіх сваіх, то есть чыясь дачка, там, сват, брат, вось нешта такое. І таксама гэтая пасада вельмі карысная для КДБ. І вось яна была, можа, такой буйной кампаніі Кока-кола нейкай смотрящей, присматривала за сотрудниками. А вот в 20-м годзе яе отправили, і яна зрабіла себе такую головокружительную кар'еру. Вось. І гэта было вельмі сумна зразумець ужо пасля, як яна знікла, што яно на паверхні было, што яна былі нейкія знакі таго, што яна не просты нейкі чалавек в апазіцыі, што вось яна і туды улезла. Вось. На жаль, я з ёй ніколі не
камунікавала і размаўляла і ў жыцці і онлайн, вось. І, можа, па гэтаму ў мяне не было нават ідэі, што яна можа быць, КДБшнай. І вось зараз тут, пішуць, што вось яна была ўжо, відавочна, што яна была сотрудником. Ну, короче, Ксюша, пишут, что идет эхо, но вроде бы как я на телефоне гляжу, ну, можно слухать, но, конечно, вибачаємося. Не ведаю, що це якісь побачити. Я поспробую інші навушники. Окей. Да, сябры, сорі, если, ну, есть эти, ну, блин, нічога не могу зрабіць з гэтым. Я просто вельмі как бы рад, что яна жывая, и хочу как бы поздравить Кныровича Александра и других там, Лявоншика, кто там яшчэ был, Михась Кирылюк, да, все вот эти Латушинская бригада, ну, кроме Кныровича. Вот, они все переживали, вот, и говорили, да вы что, а как это Глинник переживала, что может быть, а все как бы нормально. Сябры, и ведаеце, Миша Кирилюк, он юрист, да, вот этот вот, и он так, ну, на мой погляд, ну, я не ведаю, мне падаецца, што он у яе был закаханы, і вось звярніце ўвагу, якія характарыстыкі вось ён дае. То типа люди, якія пишут, что Анжеліка уцякла кудысьці са 100 тысячамі даляраў, абсалютна нічога не ведаюць пра яе, не ўяўляюць, хто яна. Яна даволі нядрэнна зарабляла, плюс мела бэкграунд, які дазваляў пры жаданні зарабляць яшчэ больш. Я не понимаю, где она зарабляла? У координацыйнай радзе? Не, ну сапраўды, да? Непонятно. Вот. Не сакрэт, што чалавек, які працуе ў некамерцыйнай структуры, перайшоўшы у такога ж узроўню пазіцыю ў камерцыйную структуру, можа там атрымаць у 1,5-4 разы больш практычна адразу. Ейны досвед, валоданне... Короче, вот. И внизу психологичный портрет делает дорослый человек Михась. Ейная гісторыя, рэпутацыя, тое, як яна праявіла сябе на працы ў дэмакратычных сілах, робіць для мяне немагчымую версію таго, што яна была нейкім агентам. Анжеліка актыўна займалася і прасоўвала праекты, якія вельмі спецыфічна наносілі шкоду рэжыму Лукашэнкі. Вось гэта цікавая фраза, вельмі спецыфічна наносілі шкоду. Якую цікава наносілі шкоду яе праекты? Калі яна ўзяла ўсе документы координацыйнай рады, ну, какие там документы, да, ну, типа, я не ведаю, какие там могут быть документы, но что-то, какие-то паперы яна там перадавала, может, там и грандасосные вот эти вот штуки, кто кому плаціць, хто перад кім справаздачыцца. Я з упэўненасцю сцвярджаю, як адвакат, які працаваў у палітычных справах, і як юрыст, які практыкаваў у камерцыйных, ніякі агент не стаў бы рабіць тое, што зрабіла Анжеліка. А між тым, все как бы кіберпартызаны ўжо сказали, что да, все Мельникова, агент, все как бы чики-бомбони. И еще одна доследчица, и наша Лидия Ярмошина, Алена Приходько, она ж займалася, ну, была у расследовательских каких-то, где она працавала, я уже не памятаю, но она типа я расследовательница. Ось, так само яна тут написала, что она уже все это просчитала, все она это знала. Вот. И почитайте, кстати, ну, если, ну, надо только вам в чат реформаторы зайти, там, где Алена, там, и ее там друзья все, ну, вот, тусуются. И, в принципе, цікава она тут расписала, ось, и про маму, и что все понятно, что она агент, Ангелина Родионова. Вот. Ксюша, что ты добавишь по поводу Елены Приходько? Убрать дублирование канала. Написал вирус, что у тебя опять дублирован входящий канал, поэтому эхо у меня. Вот. Ага, подожди. Дублирован. Все, прослушивание отключено, все нормально. Ну, в смысле отключено, звук не выходит. Вот. Мы з Леною розмовляли, коли пропала.
Я з ёю згодна, так. Яна журналіст-расследаватель увогуле у БРЦ, дзе працуе, працавала, не ведаю. Звук идет нормуль. Вот, кстати, она тоже в этом же чате реформатора написала, что ей, ну, они ж там абураліся, што ім Координаційна рада не заплатила грошы за выборы, якія яны правялі. Вось, ну, заплатили уже, все нормально. І я вось вот шчыра кажу, Ксюш, я вот так зайздрошу крыху Ленке, таму што вось мне, напрыклад, Координаційная рада грошы за білеты не аддала, калі я ездзіў на дэдлайн-канферэнцыю в этот, до Варшавы и назад, забили на мяне. А вось Ленка, ну, видишь, яны для своих как бы нормуль, да? Своим все, вось, а Петрухину няхай крутит педали, дед на ровары ездит. Что у тебя не прослушивание, а звук 2 раза стоит. Входящая может быть с рабочего стола. Что пишет? Нет, один раз у меня рабочий стол стоит. Так, стоит у меня Все, рабочий а стол. іншим нічого. Да. Так, ну а між тым наша Ніва зноўку адрабатывае гранты, только я не ведаю ад каго. Няўжо ёй грантадаўцы заходніх падаткаплацельшчыкаў заказваюць такія матэрыялы. Вось яна рэкламуе, што заўтра ў мінске будзе наша Ніва, я маю на ўвазе Настась Сюроўну, вось падругу Машэнскага, гаманца Лукашэнскага, што вось завтра будзе в беларускай сталіцы трыатлон, все будзе перакрыта. Ну і плюс там Сабаленко там уже поехала к Мирному со сваім мужем, там про какое-то кольцо там ей падарылі. Короче, сразу бачна, што гэта першая газета беларуская, у якой працавалі Богданович, там Якуб Колас. Ну сразу бачна, рэвалюцыя просто ураганам нясецца з яе сторонак. Вось. Ну, а мы давайте поговорим про вот про такую пикантную вещь, как горсет. Кстати, сябры, что такое горсет? Кто ведает? Я думаю, что это корсет, но это похоже на какую-то типа юбку, шорты, блядь, или это юбка, спадница, что это? Ну, не, вот серьезно, что у руках гэтага милага православного святара, который похож на Меньшикова с фильма «Покровские ворота», только в окулярах. Ксюш, тебе пытанне, не толькі сябрам. Ага. И вид юбки, Это, спадницы, поменьше. это вид юбки, корсет это вид юбки, да? Слушай, и что, они продали его или нет? Быў аўкцыён нават, каб прадаць гэта нешта ношанае адзенне нашай прэзідэнт-элект, званне якое ёсць толькі ў ЗША. Слухайте, сябры, хто ведае, продали гэта правда Светланы гарсет Светланы Ціхановскай прагналі ці не? І мне просто дзіўна, што гэтым займаецца как бы праваславны поп, не знаю, то бок. Ну, Самае цікавае, як гэтым можа займацца, наколькі я ведаю, ён каталіцкі, наколькі я памятаю, не, не по-моему, праваслаўны. по-моему, православны. І там же Але ж яго не мае ніякай розніцы. Усё роўна, чалавек святар і займаецца продажам юбкі? Што? можно было что-нибудь попикантнее продать еще. Не обязательно горсет, чтобы уже наша Нива І нормально таксама прадавалі, я не ведаю. Что продавали? Прадавалі. Мы ж не ведаем, мы ж там не былі на той тупікі. Ну, надо все равно, были не были, а надо ж быть в курсе. Так, ладно, Ксюша, давай почитаем сайт, кажу, почитаем чат, уже шмат пошло. Все, эхо типа прибрали. Так, если
Приходько всё знала, тогда почему не предупредила всех заранее? Не, слушайте, ну, она просто уже задним числом проанализировала. Вот, поэтому как бы да, задним умом мы крепки, Возник но у нас же есть байсойл, байпол, которые, ну, типа, и что? И что? Вот, кстати, вельмі ожидать, прав что кажи, кажи. Мгм. то, что опять-таки зникла Мельникова, яна одна из немногих была казала менавіта, што яна агент. Вось астатнія тады спрачаліся ў чаце рэфарматараў, я тады была, і казалі, што не, яна яна не агентка, што яна недзе ў Канадзе, бедная жанчына, ўсё такое, хоць адразу сказала, але ж мне падаецца, яна кажа пра заднім умом, гэта тое, што адбылося, як я кажу, калі толькі яна знікла. Калі яна працавала ў Каардынацыйнай радзе, мне падаецца, Прыходзька таксама не ведала. Але ж я думаю, што нехта з калегаў Анжалікі мог неяк дагадвацца, што нешта адбываецца, што яна неяк дзіўна сябе вядзе. Але самае цікавае яшчэ, я вернусь да той тэмы, таму што мы не сказалі тое, што муж Мельнікавай ездзіў у Беларусь на працягу ўсіх год кожныя 3 месяцы. А да 22 года, у 22 годзе, апошні раз нават сама Анжаліка была ў Беларусі. Як гэта магчыма? Па якім дакументам яна і муж былі ў Беларусі? Мне ўвогуле цікава. Таму што, ну, я так думаю, што яны былі па нейкай гуманітарнай візе ці ВНЖ, ці міжнароднай ахове, нешта такое. У 4 годзе яны атрымалі грамадзянства. Але калі ты атрымоўваеш грамадзянства, ты праходзіш верыфікацыю ў АБВ, якое павінна было, наверное, неяк праверыць, што чалавек з міжнароднай аховай, нечым такім ездзіў у Беларусь. Як гэта магчыма? Я не разумею, што адбываецца ўвогуле не толькі ў апазіцыі, але ў Польшчы. Ну, цалкам нормальные рэчы, цалкам нормальные рэчы. Эта тусовка продолжает гнуть линию, что Мельникова жертва, которую развело КГБ, а она купилась. Тот же Тимур Алевский или Алевский на Белсате продвигает такую линию. Да, я тоже видел там у Пелесы на Фейсбуке, что они там типа, да, ее там примусили, заставили. Вот, я думаю, что никто ее не примушал и не заставлял. Вот я вам широ кажу, как я казал заўсёды, што яна жывая, Бачым. здаровая, ніхто ее не примушал. Зарабіла грошаў. Так, тут пыталіся Размаўляюць толькі КДБшнікі. Так, сейчас ты как-то уже как-то так доходишь с опозданием. То тебя не, ну, не слышно, а потом ты ух, и заходишь. Я серьезно кажу. Так, всем давно ясно, что командировка агента Мельниковой была срочно закончена, и она полетела на базу. Мефисто забанили? Вы чё, почему? Не забанили. Мефисто там написал как бы это, оскорбительный этот комментарий, поэтому я удалил, но я не знаю, может, модераторы там. Всем давно так, понятно. Вопрос, почему решили отозвать внезапно, перед кем и где засветилась? Может, когда ее телефон попал в чужие руки и решили не рисковать и вывезли? Ну, просто самое цікаве как самое цікаве? Ну, у нас таких гісторый, да, с этим планом перамога, з усімі этими, ЧКБ, з байхелпом, где там таксама людзей павязалі. Пра ніякую бяспеку не ідзе ніякай гаворкі, і чамусьці людзі там думаюць, што типа нашы дэмсілы там думаюць, што рабіць, як рабіць, што они ўсё знаюць, што ў іх ёсць план. У іх плана ніколі не было і не будзе. Гэта проста как бы купка авантурыстаў, купка, ну, такіх людзей, ну, якім бы я бы не давераў, і нават не даваў бы ім свае дадзеныя, таму што я знаю шмат момантаў, калі сабіраю дадзеныя, а потым, ну, напрыклад, не аказваюць дапамогу или не абяцаюць таго, што зрабілі. Вось. Где она, эта Мельникова, появилась на БТ? Нет, пока яшчэ нідзе не появилась. Пишут, что немагчыма слухаць. Ёкарны бабай.
Так, у Кирилюка спец, во всяком случае, так, дублировать. Так, если Приходько... Андрей, они все знали, это правда. Просто это не признавали, потому что невыгодно и не признают до конца. Ну, как они признают, да, когда даже не было слуханий по Координационной Раде, да, куда эту Мельникову Пал Палыч притащил. Э, просто туда сказал: "Вот Мельникова будет". Я еще памятую, что Кабанов мне говорил: "Мельникова типа четкая чувиха, голосуем за нее". А я тогда как бы, ну, вообще был такой, ну, не знал ничего, думаю: что, куда. Ну, все, я голосовал за Мельникову, сябры. Можете как бы, ну, хейтить меня, короче. Я голосовал за Мельникову, и я вам скажу, еще можете меня хейтить, я голосовал за Зазулинскую, потому что Кабанов мне в двух случаях подсказывал, у меня как бы на тот момент не было своего мнения. Вот, и, скажем так, мной воспользовались. Вот, щас я вообще ни за кого из них голосовать нельзя, вообще ни за кого, и с ними связываться не нужно никогда, не давать никакой информации, ни личной, никакой. Вирус, вы в эфире давно не были. Что случилось, когда эфир? Ну, договоримся мы с вирусом. Кстати, и не только с вирусом, сябры, кто хочет себя попробовать в эфире, пожалуйста, пишите. Давайте подготовим с вами, с тем же, кто спрашивает, если Мефистоп, пожалуйста, давайте с вами сделаем. Вот. Ну, с вирусом, я думаю, выйдем. У нас как бы все как бы чики-бабони. Вот. А теперь танку второй раз закинули в Польшу и еще на нее деньги собирать стали. Немножко не понял, про что это вирус написал. Он напечатался, наверное. Ситуація про тую жанчыну, з «Водителей 97», якая, здала калі была она ў Беларусі, калі была, я з ёй у чаце, вроде з ёй таксама была ў чаце, з «Водителями». У нас, людзі неяк затрымліваліся. Потым яна прыехала ў Беларусь і к нейкаму хлопцу, вярнулася дзяўчына, якая была адмінам «97», к свайму каханаму, а ён аказаўся агентам КДБ. Вось яна, якраз, тая, каго завербавалі. Вось, Мельнікава гэта тая, хто ізначальна быў, направлены на працу у Варшаву, таму што і вось у гэтым розніца, што тыя, хто супрацоўнікі адразу былі, іх могуць, у Беларусь, у Бела іх, інтэрв'ю браць, неяк свяціць, а калі гэта добры агент, ну, навошта? Пусть, хай, працуе нейкім іншым, аддыхае пасля цяжкай працы ў Варшаве, пасля яе там тусовак, вось, і навошта яе свяціць, таму, хай гэтыя змагары галаву ламаюць, ці была яна супрацоўнікам, ці не, вось, больш, разладаў будзе у апазіцыі. І вось гэтая танка, пра якую вірус, якраз кажа, яна здала людзей, гэта дакладна вядома. І потым, у апошні раз, або перадапошні раз, калі ў Украіну вывазілі людзей, там акрамя яе яшчэ адна была, жанчына, якую я таксама падазраю, але вось наконт гэтай дзяўчыны дакладна вядома, што яна, вось партызанка, што яна здавала людзей, і вось, яе вывезлі ў Украіну. Потым з Украіны яна прыехала ў Польшчу, і зараз Барысоў на такую добрую жанчыну, адкрывае збор. Вось. Ну да, мне тоже писали, я просто ее не познал. Мне писали, что на Байсоле, значит, выложен, значит, сбор на женщину, и там мне прислали типа ссылку на видео, где она сидит и разговаривает, ну, в эфире БТ, но я просто ее не познал. И она на этом сборе выглядит, ну, не там непознавально, тому я не хотел, ну, не было у меня часу у мінулую суботу гэта правяраць, а на гэты раз я ўжо забыл. Але быў я на Байсоле сегодня, на іхнім вісіць гэты збор на сайце. Вось тут перепалка, ну не перепалка, а завязался разговор. Вот вирус отказал, што няма ў яго часу, занят ён заробкам грошаў, што людзям гэта не трэба. Вось, ну,
Пакуль стаім. Я таксама вам скажу, сябры, што я вось зараз вучуся на права на катэгорыю С і думаю, што хутка ўжо пайду працаваць на ЗУС, на машыну на нармальны заробак, таму што то, што зараз са мной как бы здзяйсняецца, это, ну, такое сабе, мала задавальнення. Вось. Так, все, не наводи хандру и панику, вирус, все, окей. Так, ну что, тогда давай про веселое поразмаўляем. Про квир-активизм. Про квир-активизм. На ту таки квир-активистка самая знакомитая, я думаю, что самая знакомитая у свете или на усходе, Наста Базар, значит, собрала вокруг себя людей. Ну і давай, значит, разганяць гэту тэму, і яна вось кажа, гэта тэма запатрабавана больш, чым яна нават уяўляла сябе. Ну, канешне, дзесьці паявіліся грошы, ось, на гэтае, і можна дзесьці там падрабіць. Давайте послухаем, значит, видеорекламу. Вот мне честно скажу, честно скажу, мне эта видеореклама сподобалась. Сейчас я ее поставлю вам. Э, Там такой хлопец хороший. Это буквально хвилинку. Ты квир-человек из Беларуси? Вконец надоело окружающее корежит от традиционных ценностей? Понимаю. Хочешь сделать этот мир чуть менее ужасным? У меня есть для тебя решение. Лидерская программа, посвященная ЛГБТК плюс активизму. Квирзяние. Программа бесплатная, пройдет онлайн, так что сможешь участвовать, не выходя из дома. На Квирзяне ты прокачаешь свои знания и навыки для борьбы с дискриминацией, познакомишься с разными квир-активистками и даже сможешь реализовать свой собственный проект. Финальная часть программы пройдет в Вильнюсе. Для участниц из Беларуси окажут визовую поддержку. Все, я прекрасно понимаю, что вам уже не терпится вступить в ряды последовательниц демократии и гуманизма. Тогда спешите заполнить заявку до 24 июля. А подробнее о программе можно найти в описании под видео. Ну, в Вильнюсе будет нормально, там подтянутся, наши подтянутся, может, Паша Северинец. Я, кстати, ведаю, что у проблемы у этого с новым грантом были у Кныровича, а он уже по ЛГБТ-теме как бы заходил разочек там, да, показал себя не так давно, я там даже его цитировал. Вот ребята где-то нашлись там вливания, подключайтесь. Я на самом деле не вельмі разумею, якія праблемы ёсць здесь, прынамсі ў Польшы, у ЛГБТ людзей. Не разумею, правда, не бачу. Я тут во Вроцлаве эти прайды, в Літве прайды ёсць. Ну, в Беларусі, магчыма, іншае стаўленне да гэтага. Магчыма, там і ёсць праблемы, но я, шчыра кажучы, не сустракаўся. Я знаў ЛГБТ, прадстаўнікоў ЛГБТ, как бы ведаў, што ёсць і ў Беларусі, знаў, хто гэта. Не ведаю, якія ў іх былі праблемы, таму што, ну, на мой погляд, тыя, якія працавалі ў культуры, мастацтве, яны, ну, на мой погляд, жылі сябе нармальна там. Ну, магчыма, я памыляюся, канешне. Магчыма, я памыляюся. Вось. Сергей, сделай эфир, посвященный памяти кинорежиссера Юлия Хащевацкого. Не ведаю, сябры, не ведаю. Для таго, каб падрыхтаваць матэрыял па Хащевацкаму, трэба как бы шмат часу і праглядзець ягоныя фільмы, а на гэта як бы, на жаль, няма часу, хаця, безумоўна, ён чалавек годны, дастойны, чтоб пра него посвящать ему эфиры. Вось, он действительно ну, отличный документалист, и вельмі шкада, что ён сышоў. Лукашук куда пропал? И на этой неделе ни одного стрима не провел. Шукает белорусскую идею. Не ведаю я, что он шукае. Давайте вот лучше сейчас словим вайп из Беларуси. У них как бы своя тутака. Я звук не убирал, Ксюша, давай посмотрим, что у нас там творится на Брославских озерах. Спасибо. Ты не пошалей.
А Владимир там намекает на то, что мы даже не должны, а обязаны исполнить следующую композицию. А, ну нам надо как-то с вами немножко порепетировать. Крикал. Но сейчас уже замураж. Сказала. Будуць хадзіць, але ж вось у беларусаў замежжы ёсць выбар. Яны могуць пайсці на нейкі фестываль, на якім ёсць замежныя выканаўцы ці беларускія выканаўцы, якія неяк не былі недзе замазаны, але ж яны абіраюць ісці на свята Ціханаўскай. Я не магу гэта неяк назваць пасля гэтай спадніцы. Вось. А тое, што адбываецца на Браславе, я такое не ўхваляю асабіста. Але ж я разумею, што вось беларусы, якія ўжо прайшло 6 год пасля 20-го году. І беларусы неяк жывуць, неяк выжываюць, я б сказала. Санкцыі увогуле адлюстраваліся на простых людзях. Я буду падкрэсліваць гэта, што людзі ўсё роўна сталі бедней, яны сталі працаваць на Расію. А калі ты адзін бар'ер неяк праходзіш, потым ты у цябе менш прынцыпаў, і гэта ўсё далей і далей. І гэта такі ком, калі ты такой глядзіш, што ёсць у Беларусі, вось куды пайсці. Вось нейкі канцэрт расійскай зоркі, яшчэ адной расійскай зоркі. І за 6 год людзі прызвычаіліся, і я не магу, наверное, іх неяк крытыкаваць, таму што візы атрымаць вельмі цяжка. Куды паехаць у тую ж Грузію, гэта таксама не танна. І ўсё роўна будуць святкаваць нешта, все будуць забываць, што нехта сядзіць, што нейкія рэпрэсіі адбываюцца, калі іх гэта асабіста не кранае, то яны будуць хадзіць. І вось нават у славянскі базар збіраецца, і там таксама ёсць людзі, вельмі шмат іх, але ж славянскі базар быў зашквар нават калі я там жыла падчас майго жыцця ў Беларусі. Ён быў зашквар, калі я нават навучалася ва ўніверсітэце, але людзі ўсё роўна ходзяць. І гэта можна змяніць толькі праз тое, каб даць людзям выбар. А выбар гэта, акрамя расійскіх зорак, трэба, каб прыязджалі нейкія замежныя. Таму і адбыўся 20-й год, таму што людзі бачылі альтэрнатыву, людзі ездзілі за мяжу, людзі хадзілі на розныя канцэрты зарубежных зорак, глядзелі нейкае кіно замежнае і далей. І вось, калі яны бачылі альтэрнатыву, яны зразумелі, што нешта з Лукашэнка не тое. А зараз беларусы ў Беларусі жывуць у такой бурбалцы, і яны ўсё сталі бліжэй да Расіі, і гэта вельмі толькі сумна, магу сказаць. Ну хорошо, ну вось нашым беларусам у замежжы што рабіць? Я, напрыклад, вельмі цудоўна разумею людзей, якія туды імкнуцца, каб паглядзець на іншых беларусаў, убачыць сваіх старых нейкіх сяброў, выпіць з імі піўка, пасядзець, пахадзіць, пакупацца. Насамрэч, вось я калі там быў, так, гэта вельмі крута, але там жа няма зусім павесткі
там повестка, политика Тихановская, гэтых, вот тоже это про ЛГБТ есть, да, то бок тема. А была ли там тема про палітвязняў? Была ли там тема про добраахвотнікаў? Там, ну, магчыма, была, я не ведаю. Но прынамсі у прэсе я гэтага не Гэта ж бачу. свята. Ну, Павінна быць і нейкая. Гэта ж не павінна быць павесткай Ціханаўскай. Ты ж глядзіце на Ціханаўскую ўвогуле. так, окей, окей. Ну, хорошо, а вось як ты ставішся да груп, якія туда ездзяць, якія там гуляюць? Ну, в смысле, іграюць канцэрт, там, зарабляюць на гэтым. І то, што, напрыклад, як ты ставішся да таго, што зрабілі там платны ўваход на гэтую тутаку, што, ну, наколькі я зразумеў, адразу абрэзала, колькасць людзей, таму што не ўсе беларусы могуць дазволіць сабе там заплаціць колькі там грошаў, каб, ну, то бок не лічаць, как бы патрэбным. Магчыма, хтосьці не можа, хтосьці не лічыць патрэбным, не лічыць таго, што гэта таго каштуе, каб яшчэ бясплатна, добра, я там как бы з'езджу. А так то не. Пазіцынаванні, калі гэта мерапрыемства неяк павязана з дэмакратычнымі сіламі, калі яно арганізоўвана дэмакратычнымі сіламі, тады павестка Ціханаўскай зразумела. І тады ўход можа быць бескаштоўны. А калі ўваход каштуе нешта, то тады гэта павінна быць як свята. Увогуле любы фестываль, калі ён нешта каштуе, гэта павінна акупацца за грошы гледача, таго, хто прыйшоў на гэты фестываль. Я кажу як чалавек, які быў ва ўсей Еўропе на шмат якіх фестывалях, нават больш за 100 тысячаў посетителей было на тых фестывалях, на якіх я была. І гэта павінна так працаваць. Але ж ёсць нейкія мерапрыемствы, якія арганізоўваюць, каб нейкую павестку працягнуць. Калі гэта такое мерапрыемства на гэтай тутакі, гэта павінна быць бескаштоўна. Вось у Швейцарыі такі ёсць нейкія партыі, іногда арганізоўваюць нейкія, запрашаюць выканаўцаў, але ж яны, хоць і гэтыя фестывалі нейкія музычныя, крэатыўныя і ўсё такое, але ж калі там ёсць нават крыху палітыкі, гэта бескаштоўна. Я не разумею, гэта либо палітычнае нешта, яно павінна быць бескаштоўным, либо гэта павінна быць нешта за грошы і павінна быць увогуле без гэтых людзей, што ад іх я разумею. Зоркі, такая латушка і друг, хто гэтыя людзі. Вось калі б я прыехала як звычайны беларус, які проста хоча ў беларускую атмасферу, вось пабачыць другіх беларусаў, вось там ён можа жыве ў нейкім горадзе, дзе мала беларусаў, нейкай тусоўкі беларускай няма, і хоча паразмаўляць са сваімі, не знаю, выпіць піва, і вось тады гэтыя людзі, а навошта мне іх слухаць? Я хачу вяселля. І вось калі гэта нейкае палітычнае мерапрыемства, зноў жа, то тыя выканаўцы, якія ёсць на тутацы гэтай, то яны павінны, гэтыя людзі, адпрацоўваюць палітычную павестку, але ж калі гэта музычнае мерапрыемства і нейкае іншае, то тады нармальна туды прыязджаць. Вось я не разумею пазіцынавання. Ну, у прынцыпе, ну, нармалёва ты расстасавала. Знаеш, я яшчэ узгадаў, што Лукашенко казаў, типа, этим артистам: не надо политикой заниматься, жарьте там котлеты дома. Ну, в прынцыпе, я не скажу, што ён прав, таму што калі палітыкай не займацца, ну, гэта ўжо перакручванне ідзе, да, то, типа, палітыка займецца табой, карацей, у двух словах. Але ты совершенно правильно кажаш, што калі людзі хочуць пабачыць адно аднаго, выпіць піва, нават паслухаць там гурты, вось, якія там аплочваюцца са сродкаў заходніх падаткаплацельшчыкаў. Не ведаю, як было ў гэты раз,
Вось, то яны маюць права проста адпачываць, а не слухаць там наступ базар там і іншых спікераў, якіх туды таксама прывозяць. Ну, напрыклад, як таго ж там Кныровіча, Свердлава, да, якія несуць павестку Ціханаўскай, якім таксама плацяць, ну, 100%. Вось. І якія прасоўваюць зноў жа палітыку, тое, што патрэбна заліваць у головы, то, что трэба Тихановской. Вось. Сергей, в этом году будут проводить форум Новой Беларуси. Планируешь ты его посетить? Да, я планирую его посетить при любом раскладе. Я туда написал, значит, зарегистрировался. Зарегистрировались мы с моим другом Миколой. Вось, Миколе пришло прям ночью, типа, да, чувак, приезжай. Вот, мне они присылают обычно всегда за один день. Вот, но в этот раз могут не прислать, но в любом случае я туда поеду. Вось, таму што мне вельмі как бы хочацца паглядзець ім усім у вочы, пахадзіць сярод іх, пытанні пазадаваць, нават і без камеры. Яны ж как бы не дазволяць весці стрым. Яны стрым дазваляюць весці только там Белсату там или яшчэ камусьці, да, акрэдытаваным. Гэта іх права, вядома, да. Но хачу вам падкрэсліць так, што памятаеце, як любіў Кабанаў казаць, як любіў казаць Шапараў, што это блогеры зрабілі рэвалюцыю, падштурхнулі людзей. Вось зараз гэтыя блогеры, там эти Маслоўскія, Кабанавы, там они под латушкамі, под светамі. А такія блогеры, напрыклад, як Пятрухін, так уже все і стрыміць нельга, да. Памятаеце, як я цудоўна застрыміў з гэтага з беларусаў света, да, яны падумалі, да ну его нафиг такія стрымы. Вось, і ведаеце, што я яшчэ думаю, сябры, што калі б, напрыклад, у нас была, ну, больш-менш нейкая дэмакратыя, да, то, значыць, нашы дэмсілы, калі б яны былі паважанымі, нармальнымі і справядлівымі, яны б далі магчымасць усім блогерам, ну, я так кажу, у парадкі брэда, да, у парадкі трызны, даць грошы вірусу, Пятрухіну, хто там есть яшчэ, жыве, да, і вообще всем, да, не кажу там якія, па сумам, і паглядзець, хто выжыве. Вы бачыце там, Кныровіч подзарваўся і кажа: да мне это не цікава, гранты там берут адны і тыя ж. Ён все правильно гаворыць, но ён просто не прабіўся. Я не кажу, што я прабіўся бы, але альтэрнатыва павінна быць. Павінен быць процівавес, процівавага піўным аналітикам, вот, Кабанову, Жигарю, этим блогерам мусорским, повинна быть альтернатива. Но мы же бачым, что все як у Лукашенко. Я там не ображаюся на них, но мне заўсёды цікава глядзець ім у вочы. Понимаете? Вось. І мне вельмі как бы красамоўна я бачу, што на пытанні яны не могуць адказваць, як не могуць адказваць лукашысты. Когда ты задаеш прамое пытанне, яны либо яго пазбегаюць, либо не даюць табе яго значит, задать. Очки с камерой можно одеть и стримить. Сябры, гэта будзе ўжо ну, нешта не тое. Все ж таки я люблю, каб все было... Памятаете, як яны с этим, со Стреляком, с Дикпиковичем сказали, что я там что-то записал, подставил людей. Ну, гэта настолькі дзіўна, потому что вы ж поймите, что на гэты тусач там агентов, там этих бывших чиновников, агентов сколько хочешь. Почему у нас проблемы появились тут в Польше уже такие крупные? И яны могут вот на гэтые очки всех вообще снять, кто там есть. Понимаете? Поэтому казать что-то, что хтосьці якую-то там бяспеку, когосьці не здымать, не надо посещать. Вот. А все остальное должно быть прозрысто и стрымить, ну, могут усе, кто себе пристойно поводить, да? Ну, кто стаіць, ходзіць, задае пытанні адэкватныя, нікому не перашкаджае і вядзе стрым, каб усе бачылі. Не то, что показывает Белсат, потому что Белсат это, ну, сами понимаете, чуть-чуть лучше, чем наша Нива, и это обслуга Демсил, тот же Белсат. То есть у них такие же цели, як у Тихановскай, покрываюць, прыкрываюць, атрымоўваюць грошы, не от Тихановской, там уже от польской державы, но сенс у них один – выжить. Не працаваць, а выжить. И хоть яны там называют себя гордо журналистами, яны, ну, такие же журналисты, як и Настя Роўна. Вось.
Информационная обслуга. Хорошо, я напишу Мельский, если он со мной будет размовлять, Мефисто, я с ним поговорю, если он захочет. Живет в США, окей. Так, ну что, сябры, Домовлялися на ефір? что? Латвійцям не домовлялися на ефір? Я не бачила анонсу. Ну нет, нет, у меня должен был быть эфир завтра с Зубром Свайром. Вось. До речі, про Вайров зараз парочку гэтых. Вось. И у нас была там такая правая повесточка, то бок ЛГБТ, иммигранты, там, белорусы в выгнанні. Вось. І у нас не атрымоўваецца, таму што мне там, короче, не атрымоўваецца завтра, на наступныя выходныя мы с ним, спадзяюся, выйдзем. Сергей, как ты ставишься до того, что лукашисты ездят и спокойно живут у демократичных странах Европы? Ксюш, давай вось на завершэнні праграмы праговорым вось гэтую тэму. Там ты добра ў курсе, что ты мне там скидывала спасылку, что беларусам очень стали часто адмаўляць польскія ўлады у даванні этого ВНЖ, обороны. Вось, я ставлюся да гэтага вельмі дрэнна, і я ведаю асабіста выпадак, калі былога журналіста Белсата, сябры, ён не мог выехаць, ему Кофык не могла дать, не могла ему помочь. Блин, ну так вы понимаете про что я кажу. И он не выехал, и он там остался, и он там зноў трапил в карикатес лукашенковский, и опять загремел за решетку, вы понимаете? Ну, на кого рассчитывать? На них нельзя рассчитывать. А в то же время наши мучители, лукашенковские фашисты, ездят в Европу, которые над нами издевались, и тут дети, блядь, учатся, у них все четко, и они сюда заезжают к своим детям. Я, конечно, до гэтага ставлюся вельмі адмоўна. Ксюш, давай тогда продолжить тему, а я зараз покажу этот скринчик тут один найду, окей? Цікава, што ўвогуле санкцыі вельмі цікава працуюць. Напрыклад, у 21 пакете добавили наконец-то НПЗ. То есть усе 20 пакетов НПЗ спокойно могли экспортовать свою продукцию на Европу, продавать усе продукты нафтаперапрацоўкі. А калі у России здарыўся крызіс і зараз 100% прадукцыі ідзе на союзное государство, на Россию и Беларусь, калі уже нечага нават экспортировать за межы России и Беларуси, то яны дадалі неяк у санкцыі НПЗ. Неяк цікава гэта працуе. Так вось і з тымі, што, напрыклад, у Машэнскага ёсць нейкае грамадзянства. Але ж калі чалавек у санкцыйных спісах, ну, павінна нават, калі ў яго ёсць грамадзянства, павінна неяк гэта працаваць. Мне падаецца, што санкцыі неяк дзіўна вельмі працуюць. Яны не для людзей працуюць, яны для простых смертных. Я увогуле, вось я жыву ў Швейцарыі, і тут усім вядома, што навучаюцца усякія дзеці усякіх Кім Чен Ынаў і гэтак далей. Нават бягучы прэзідэнт КНДР навучаўся ў Жэневе. І вось так гэта працуе. Вось гэтыя людзі, якія твараць незнама што, іх дзеці, іх бацькі, яны самі нават пад нейкімі пашпартамі Ізраілю, можа, ЗША, я не ведаю якіх краін, яны вельмі спакойна ездзяць, а нават некаторыя і візы атрымоўваюць, як тая Канапацкая. Канапацкая чамусьці можа спакойна атрымоўваць візу і ездзіць і ў ЗША, і ў Шэнген зону. Але ж мае сябры ў Беларусі, у іх адмовы ёсць. Яны працуюць на звычайных працах, ніяк не павязаных ні з Расіяй, ні з Беларусю. У іх ёсць грошы, і яны атрымоўваюць адказы і адмовы. І вось як гэта працуе, я ўвогуле не разумею. І
тое, што алкашысты ездзяць, гэта для мяне якраз паказчык таго, што, нашы так званыя дэмсілы, працуюць, на тых, хто дае грошы. Можа, пакуль нехта дае грошы ад НПЗ, НПЗ не ўносяць у санкцыйны спіс, і можа, калі нехта дае грошы, каб не ўнасілі, э, гэтых людзей, якія ездзяць у Еўропы, спакойна візы атрымоўваць, тады ім неяк дапамагаюць нават з адкрыццём візы. Я не здзіўлюся ўжо нічаму. Можа, нават сям'і Лукашэнка дапамагаюць. Я не здзіўлюсь, мне падаецца. Я ведаю нават тое, што некаторыя людзі з журналістыкі, праваабароны і іншых маглі атрымаць польскі гуманітарны візу, і яны атрымоўвалі швейцарскую. Вось як гэта магчыма? Швейцарыя дзе, а дзе Польшча? Чаму Польшча не дапамагала? І чаму дэмсілы не памагалі такім людзям? Я не разумею. У мяне шмат пытанняў. Слухай, а як ты думаєш, з чим ось, наприклад, зв'язана така рэч, што у чэрвені Польша рэзка павялічыла колькасць адмоваў беларусам у міжнароднай абароне. Калі раней адмову атрымалі 4% заяўнікаў, то ў мінулым месяцы амаль 58. У чым прычына? Не чую табе. Не чую, Ксюша. Ціхановская пераехала. Не чутно? Не, от зараз чутно. Ты думаеш, што гэта праз Ціхановскую? А у мяне была такая ідэя, неяк я ляжала такая і думала, а можа, зараз будзе нейкая кантора адкрыць, якая будзе дапамагаць людзям, тым, каму якія атрымалі адмову, і нейкая юрыдычная кантора зможа грошы рабіць. Можа, гэта нейкая змова з польскай міграцыйнай сістэмай. Я не ведаю ўвогуле. Гэта мой брыф, моя канспіралогія, але можа быць. Яшчэ цікава вельмі у чаце партызанак. Я там не састаю, але ж мне парой адасылаюць цікавыя скрыны ці нейкія сообщения адтуль. І там было пытанне, што там 15 тысяч трэба на адваката. І адмін партызанак кажа такая, наколькі я ведаю, жанчыны там працуюць, кажа, калі вам важна вашае жыццё, то вы знойдзеце гэтыя грошы. Я такая, бачце, а як чалавек прыехаў, калі ён сапраўды бежаў з Беларусі, ён можа нават пасля турмы, у яго няма ніякіх зберажэнняў, ён нават можа не паспеў прадаць ні кватэры, калі ён у яго ёсць, а можа у яго няма. А калі ён адседзеў, можа ў яго канфіскавалі гэтыя грошы і гэтую кватэру. Ён не можа нічога прадаць, у яго няма грошай. І ён папаў у Польшчу, і яго адмова. Што гэтаму чалавеку рабіць? Кажуць, знайдзі недзе гэтыя грошы. А чалавек не можа працаваць, ён без дакументаў у Польшчы. Як? І такой цынічны каз ад тых, хто павінен дапамагаць, гэтая арганізацыя партызанкі, кажа, вы знойдзеце гэтыя грошы. Прабачце, але ж вы юрыдычная дапамога. Яны, наколькі я ведаю, яшчэ грант нейкі атрымалі зараз, раней яны працавалі як валантэры, наколькі я ведаю. Опять же, можа, і раней былі. Але ж, калі вы нават бярэцеся на валантэрскіх пачатках нешта рабіць, рабіце сваю справу добра ці не рабіце ўвогуле. Я не разумею, навошта рабіць нешта, калі вы робіце гэта незнаёма для чаго. Так вось, і потым у гэтым жа чаце нехта пытае, а 15 тысяч злотых ці еўра? І пытанкі кажуць, а якая розніца? Жывучы ў краіне самай дарагой увогуле у свеце, не толькі ў Еўропе, я ад гэтага адказу
сківіцу абраніла, прабачце. 15 тысяч еўра і 15 тысяч злотых гэта неяк зусім розныя суммы. Увогуле нават 15 тысяч злотых гэта большая сума для тых, хто прыехаў у Польшчу. А 15 тысяч еўра нават гэта ў Швейцарыі вельмі добрыя грошы і неяк людзі не могуць іх вось так узяць і палажыць. Я не разумею, а гэтыя людзі настолькі адарваліся ад простых беларусаў ці як? Вось Да што не, іх вот настолькі не кранае тое, колькі адмоваў зараз. Ксюша, ну, не падаецца, я просто ўпэўнены, што частка людзей, ну, і у тым ліку авантурыстаў, і больш такіх памяркоўных, спакойных, да, яны просто зарабляюць на беларускай тэме, таму што маюць магчымасць. Нагадаю там, да, пра то, как Святлана Ціхановская увяла ў Еўропу Абу, то бок подвяла іх да тых людзей, якія даюць гранты, которые казалі, мы будзем дапамагаць беларусам, працаўладкоўвацца, занимаются инфо-цыганщиной. Это люди Лукашенко с Совета Безопасности, с налоговой, партизанки. Ну, я не ведаю, мне про партизанок как-то говорили и годное, и то, что яны гроши берут. Ну, да, с іншага боку, так а где? Як человеку, которого приехал с рюкзачком с Беларуси с 300 еврами, которому дали, да? Ну, понятно, что там, ну, например, да, Лебедька за Артема, за своего там, да, все порешает. А кто порешает за простого белоруса? Никто. Ну и насамрэч, я думаю, что из-за того, что у нас очень много Раймонов, поляки видят. Вот мне там начали говорить, писать в комментах: ты Петрухин, ты зверюга, да и ты там говоришь, что не хочешь, чтобы белорусы ездили на родину. Я говорю, нет, я говорю, что поляки бачать, что белорус, который атрымаў тут нейкую прэферэнцыю польскую, ВНЖ там ці што, і ён ездзіць домой, і гэта ім кажа толькі аб тым, што яму там бяспечна, вось і ўсё. Ездзіце, калі ласка. Там я завідую, што там камусьці, што хтосьці там можа паехаць, а я не магу, но у меня няма такога, што ой, ніхто б каб не ездзіў. Не. Но польская дзяржава і літоўская, яны глядзяць так, навошта вам наша оборона, коли вы ездите до Лукашенко. Ну, живите там, и вам там беспечно. Это доказано, что беспечно, потому что вы вернулись. Понимаете? Вот в чем дело. И я думаю, что у гэтым яны, ну, маюць рацию свою. Ну, навошта там тратить грошы, ресурсы, там, выдавать там спарце, да, там программы эти рабіць, ID. Ну, калі гэта не трэба, калі вам в Беларусі как бы нормуль. Вось. І я думаю, што польскія ўлады не ведаюць, што рабіць са шпіёнамі, которых тут просто да халеры, таких как Мельникова, Я конечно. нагадаю тое, што муж Мельнікавай было напісана ў расследаванні кіберпартызанаў праз 3 месяцы пасля таго, як яна знікла, ён паехаў жыць у Польшчу. Я не ведаю, дзе ён зараз. Мне падаецца, што можа ён зараз у Польшчы. Гэта вельмі цікава. Але ж тады ў мяне пытанне, можа толькі зараз пачалі польскія спецслужбы працаваць і яны пачалі глядзець, хто з тых, хто атрымаў міжнародную абарону, ездзіць у Беларусь, можа гэта зменіцца. Я не ведаю, што змянілася, але ж цікавае супадзенне. І вось быў скрын Сіўчыка, і цікавы гэтага чалавека, Да, што Сівчык. звязана з офісам Ціхановскай. У мяне такія ж думкі, што хто-то можа на гэтых адказах рабіць грошы. Таму што заўсёды трэба шукаць грошы. Follow the money, амерыканскі прынцып, заўсёды працуе. Так, добра, сябры, будзем закругляцца на сёння. Пачытаем яшчэ каментары. Аксана Якушык, Васіліна, дзякуй за донат. Дзякуй вялікі. Вось. И читаем дальше. Так, напишу в Гугле. Хорошо. Скопировал, сейчас ставлю и живет в США. Окей. Так, про вируса ничего пока не будем говорить. Тут что тут пишут, сами вы читаете. Я просто не уверен, что он как бы сдох. Я вам скажу, что сдох. Блин, чуваку надо, блин, жить, работать, молодый хлопец. Так а мне что, не надо, что ли? А как мне жить, блин? Ребята, тут же, ну, вы ж самі ведаеце. Ну, і тут, калі ты не будзеш працаваць, як ты будзеш жыць? А дзе ты возьмеш час, каб весці блог? Дзе ты возьмеш час, калі ты прыходзіш там вымотаны, напрыклад, пасля працы?
Вось тут такое дело. Поэтому я и казаў, што было б справядліва, каб, усім давалі, а хто выжыве, той выжыве. Ну, из блогераў, да, і будзе і разныя кропкі гледжання. Так, как ты определяешь лукашистов? Это чиновники и менты? Если вы к оберегу спрашиваете, я вам могу сказать очень просто. Те, кто, значит, были ментами, чиновниками в белорусской Беларуси, лукашенковской, они могли поменять свои кропкі гледжання, могли стать дэмакратамі, но ім абсалютна няма чаго рабіць в дэм-асяроддзі. І яны не могуць, ну, это на мой погляд, яны не могуць быць лідарамі, таму што яны у гэтым плане служылі там латушка 25 год служыў Лукашенко, а тут ён стаў самым галоўным дэмакратам і будует дэмакратыю. Адкуль ён ведае, якой яна павінна быць, калі ён все время был в сістэме, ад гэтай сістэмы атрымоўваў плюскі. І вось, і яго алгарытм паводзін такі самы, як у лукашыста. Ну, напрыклад, тое самае тыя менты. Ну, чаго, вось глядзіце, з чаго менты перашлі на бок народа і тут сталі ментамі, которые сели плотно на гранты і сталі блогерамі і паказваюць нам да, іх расследаванне добрае, але што яны вырашаюць? Можа быць, потым, да, калі там пераможам, да, дыктатуру, КДБ просто само прадаставіць гэтыя дадзеныя і ўсё, калі яны ёсць у іх. Гэта ўсё будзе известно, это не вырашае ніякай перамогі. Вот каб ціхановская дымсілы давілі на рэжым, гэта было б істотна. А как они давят? А яны просто ведаюць, што калі яны надавяць, то рэжым ім так тут надавіць, што ім будет мало места, понимаете? То есть Сярожык з тюрьмы, напрыклад, не прыйдзе, да, Ціхановскі, или прыйдзе там невядома каким. Он и так пришел там, да, каким. А калі б, напрыклад, Света не давала візы, не тапіла там, да, не эту абу не прасоўвала, не дапамагала прахадзімцам садзіцца на гранты, іх распыляць. Яны б далі бы такого ж ого-го, понимаете, да? Вот. Так что вот это вот они. Не должно их быть, на мой погляд. Тихановская топит за санкции, ага. За санкции. Так. Снимем в розовые очки Клим Серк. Уже про гэта казалі. Калі яны даюць грошы, у іх ёсць свае цэлі. Яны могуць быць замаскіраваны под ну, такие ну, благие типа намерения, да, давайте сюда молодежь учиться, да, они тут научатся, останутся новые умы, вот, но это явно они дают деньги не в интересах национальной Беларуси, это 100 процентов. Поляки гонят через БЖ с Китаем свои грузы? Да, гонят. И когда мне там говорили, памятаете, вот я узгадывал, что Скиндерев продает машины там в Россию, там в обход санкций. Он вообще бизнесмен. Может быть и продает. Если он нарушает закон европейский и продает, судите его. Пруфы давайте. Его никто за это не арестовал. Да, он продает машины. Я когда у него был, он целый день, кстати, уделил мне очень много часу. И он все время сидел на телефоне, продавал машины. Ну, блин, так это так он этим деньги зарабатывает. Ну что я, ну вот, я вот тут, я тут сижу с Ксюшей, вот, зарабатываю, да, на донатах. Ксюша вообще ничего не зарабатывает, кроме узнаваемости, да, там. Вот, то есть он бизнесмен. Вот. Так, Сергей, у тебя было пару стримов с Максимом Сурковым. Можешь его пригласить еще разок? Приглашу, ну, не думаю, что он... Может, пойдет, да, хорошо, хорошо. Помните Яру, якая не дала хабар? Вот я сейчас это вырежу, поведомление Максиму отправлю. Может, он захочет. Так, сейчас, секундочку, я всё скопирую, окей. Чтобы не потерять его. А то потом у меня бывает не записываются эти, не записываются у меня эфиры бывает. Чат вот этот именно. Так, якая дала хабар Тихановской, каб гарнікі ў стачку не ішлі і санкцыі не патрабавала. Блин, я сидел, не помню, Ксюш, ты что-нибудь помнишь? О, Оксидант, дякуй за Конечно, донат. было. Сергей, там весело отвечают 50. Не понял? Савушкина в РБ. Не понял, блин, немножко, наверное, глуповатый Оксидант. Что-то я уже... Я, наверное, старею просто. Так, он покаялся и... Так, это про кого? 6-7. Так,
Дмитрий Шанвиза спокойно живет в Немеччине. Кстати, да, им же занимался Новиков, да, ездил к этим следователям в Данию, ездил к следователям в Германию, да, это занимался Новиков, не Белпол, не Лебедько, не эти, ну, демократические силы, а Новиков, блин, дальнобой Новиков. А у Швейцарии Гарауске, что Ага. удельнейший. Так, я могу додать троху. Зараз будзе апеляцыя. Я не ведаю, калі гэта ў іюлі, у ліпені ці ў жніўні. Вось хутка будзе ці была ўжо апеляцыя. Неяк пра гэта і нашы СМІ таксама не пішуць, быццам гэта нейкая звычайная падзея. У Сандгалеме будзе апеляцыя, там, дзе праходзіў суд, але ж Гараўскі зараз ён не мае статусу ўцекача. Ён зараз на статусе N. Гэта калі цябе не могуць адправіць у ўкраіну, таму што яму зразумела, што яму небяспечна ў Беларусі, таму што ён даў паказанні супраць Лукашэнка. Але ж ён не на міжнароднай ахове ніякай, таму што не даказана, вось нешта не даказана для Швейцарыі. Ён не той чалавек, якога будуць абараняць. Таму вось гэтая палітыка мне больш падабаецца, чым тое, што некаторых лукашэнкаўцаў, нейкіх Мельнікавых ім даюць міжнародную ахову, наколькі я разумею. Ну да. Тут скрин с этим сивчиком кто-то пропустил, сябры. Ладно, я как бы завсёды... Так, а где сивчик у меня тут же был? Куда он удалил? А вот он. Ну, сивчик сказал, что он считает, что Каракананы, что из-за Светы, из-за её офиса проблемы у белорусов возникают тут. Да, так, и там еще был хороший типа вопрос. Не стареешь, Савушкин продукт отмечает свой день рождения в РБ. Сябры, я когда был в той жизни, вел Савушкину продукту, по-моему, 40 лет, когда было, я там был ведущим. Тогда еще не был там Машенский, хотя Машенскому я там тоже постоянно открывал магазины его по всей стране, вот, до 14 до 15 года. Вот. И Савушкина, я этого директора помню. Там, короче, мы наготовили каких-то... Ну, короче, там фирма организовывала ему. И я смотрю, что этому директору не заходит. И он сидит, у него такое каменное лицо директора Савушкина, да. И такие все его супрацовники тоже такие на него смотрят, и никто не улыбается. Короче, это такой классический, такой, ну ладно, не лукашенковский, чиновничий такой гнет, да, то есть такой тиран такой сидит, а подчиненные все хотят ему угодить. Это было в Беловежской пуще, вот. Так что всем, кто меня слышит, кто был на том празднике, я там был ведущим, вот, большой привет. Ну што, сябры, дзякуй вялікі вам за тое, што былі сёння з намі. 86 чалавек нас глядзела. Дзякуй вам вялікі за донаты. Мы будем с вами развитываться. Завтра я, наверное, выйду в эфир. Хочу поговорить с вами про прозристость, про Белсол, Байсол, вернее, Байсол, там про того же Кухту. Сивших ранее не был. Ну, все мы. Я тоже был ранее не против офиса Тихановской. Я тоже был, топил за Свету. Памятаете, як я там на Фейсбуке писал, а кто как не она, кто как не Света наша Георгиевна. Ось. Так, ранее, як были у Литве, то людей по Литве депортовали. Ну, так. Так, когда они были в Литве гасили. Вот. А когда, ну, нельзя. Это, ну, это просто... Падзенне нейкае дзіўнае. Так, сябры, ну что, сейчас я вам, сябры, напоследочек и Ксюшке тоже покажу рецепт, как варить варенье вишневое, и на этом мы будем с вами заканчивать. Внимание на экран. Ну что, здоровенько, варю варенье, вишневое. Смотрите, какая красотулька. Перший, значит, килограмм сахара, я там уже не помню, кольки на кольки, да, але треба варить первых 5-7 хвилин, так? Потом дать цалкам остыть. А глядите, якія прыгожыя я знайшоў крышачкі, каб варочку позакрываць, да? Бачыце? Узгадаў некаторых наших лідараў, да? Вось думаю, ну на памяць они
зараблю. Мол, смачнее будет. А завтра раница 10-15 хвилин, да, все потом и сразу по банкам залили. Крышечкой с петушками закрыли, и будет смакота. Ну што, сябры, всім добрага вечара, добрых выходных. Ксюша, развітвайся таксама. Шэрце гэты эфір і глядзіце сапраўдныя навіны нас і ўвогуле думайце сваёй галавой і ўсім дзякуй, жыве Беларусь. Жыве Беларусь, Божа храняй Амерыку, слава Украіне, сілы нашым ваярам, сілы украінцам, якія змагаюцца з фашысцкай арміяй Пуціна. Вяртайцеся ўсе дамой, вам поспехаў. Перамажыце іх. Заклікаю, заклінаю, перамажыце гэтую чорную хвалю этих фашыстаў. Вось. Ну і, конечно, нех жыве Польска.